Матч, який вирятували старички. У одну калітку. Словом, гэта быў матч варты прагляду. And how many moments they've had in celebration of winning, and Steve celebrating. Шановне спадарства, вітаю! З вами Євген і праект пра баскетбол па-беларуску. Большасць удзельнікаў плэй-офф Нацыянальнай баскетбольнай асацыяцыі 2026 года была вядомая ўжо на пачатку красавіка. Аднак 4 з іх ужо традыцыйна былі вымушаныя прабіцца ў постсезонне праз турнір плэй-ін. І чарговы выпуск праекту пра баскетбол па-беларуску, як вы ўжо маглі здагадацца, будзе прысвечаны менавіта гэтай падзеі. А пачнем мы з усходняй канферэнцыі. Ну што, пагналі! У першым матчы сёлетняга розыгрышу турніру плэй-ін сустрэліся дзве сапраўды розныя філасофіі. Майамі з іх хуткімі атакамі пераважна з фарбы і Шарлот з іх трохачковым дамінаваннем. На самым пачатку другой чвэрці гульні хіт засталіся без свайго намінальнага лідара Бэма Адэбая, які пакінуў пляцоўку пасля вось гэтага вельмі супярэчлівага моманту з удзелам абаронцы Хорнетс Ламела Бола, які арбітры прапусцілі міма вачэй. Толькі на наступны дзень пасля матчу, перагледзеўшы сваё рашэнне і ўзнагародзіўшы Бола неспартовым фолам і штрафам. Аднак на гульню Майамі гэта нібыта не паўплывала. На працягу ўсяго матчу, нават без Бэма, фларыдцам удавалася вельмі эфектыўна перакрываць перыметр для лідараў шэршняў, тым самым пазбаўляючы Шарлот іхнія галоўныя моцы. Хорнетс жа адпавялі практычна поўным дамінаваннем на падборах, асабліва ў атацы і, пераважна, высілкамі свайго цэнтравога Мусы Діабатэ. А таксама шыкоўным уключэннем у гульню ва ўмовах блакавання прасторы лідарам іншых рулявых гульцоў, якія, можна сказаць, і вырашылі лёс гэтага матчу. Вось, напрыклад, прыдбаны перад сёлетнім дэдлайнам абменаў Кобі Уайт пераводзіць гэтую роўную ва ўсіх планах гульню ў авертайм. У якім Майлз Брыджэс робіць пераможны блокшот, што завяршае гэты сезон для Майамі. Словам, гэта быў матч варты прагляду. Цэнтравы Філадэльфіі Джоэл Эмбід, які выбыў з гульні за тыдзень да пачатку плэй-ін праз апендыцыт, нечакана для сваіх сукаманднікаў павярнуўся ў распранальню клуба за пару дзён да дуэлі з Арланда, каб хоць маральна падтрымаць калег. І гэта, відаць, спрацавала. Так, напрыклад, крутую гульню выдаў цудоўна замяніўшы Эмбіда ў гэтым матчы Андре Драманд, які адзначыўся не проста дабл-даблам, але і 3 перахопамі і 3 блокшотамі. Ды і ўвогуле нядрэнная камандная гульня 76-х даволі лёгка спраўлялася з абаронай Мэджык. У Арланда ж справы не клеіліся. Жудасная рэалізацыя кідкоў, як агулам, так і з-за трохачковай дугі, вырашыла іх будучыню ў гэтым матчы. І нават 34 ачкі, набраныя Дэзмондам Бэйнам, не ўратавалі сітуацыю. Філадэльфія перамагла з лікам 109-97 і выйшла ў першы раунд сёлетняга плэй-офф на Бостон, а Мэджык засталіся ў плэй-ін на яшчэ адну гульню. Якая прайшла, як кажуць, у одну калітку. Арланда, што цяпер гуляе ў кантактны фізычны баскетбол з дамінаваннем у фарбе, як сваёй, так і чужой, сабралася і паказала проста выкшталцоную абарону, якая не дазволіла Шарлот зрабіць практычна нічога. Больш чым двухразовая перавага ў ліку пасля першай чвэрці, амаль двухразовая к палове гэтай гульні. Мэджык проста катком прайшліся па Хорнетс, так і не дазволіўшы ім у гэтым матчы нават на секунду задумацца пра шанец упершыню за 10 гадоў выйсці ў плэй-офф. Як вынік, перамога Арланда з лікам 121-90 і заваявання апошняга месца ў сёлетнім плэй-офф ва ўсходняй канферэнцыі. А што ж там на захадзе?
Матч, які выратавалі старычкі. Лос-Анджелесская каманда лідзіравала большую частку гульні. Найвялікшы ўнёсак у гэта зрабіў іхні лідар Кавай Ленард, а таксама атрыманыя перад сёлетнім дэдлайнам абменаў Дарыус Гарланд і Бенедыкт Матурын. Аднак, прачнуўшыся ў другой палове лідар Warriors Стэф Кары і даволі нечакана іх запасны цэнтравы Эл Хорфорд закідалі Кліперс трохачковымі напрыканцы гульні. А яшчэ адзін ветэран Golden State Дреймонд Грин проста фенаменальна адыграў у абароне, зрабіўшы 2 мегаважлівыя перахопы ў самай канцоўцы матча. Leonard has not scored in the fourth, and here he's got the ball, and Green in front. Green sealed the ball! Green stole the ball! Як бачым, было ще трохи пораху у парахаўніцах Сан-Францыска. Яшчэ адзін матч сёлетняга турніру плей-ін, у якім усё вырашалася фактычна на апошніх секундах. Портленд здолеў практычна забетаніраваць для Фінікса трохачковую дугу, пра што Санс удалося выканаць непрабачальна мала для сучаснай лігі дальніх кідкоў, усяго 25, з якіх дакладнымі былі толькі 9. Нягледзячы на гэта, да сярэдзіны чацвёртай чвэрці Санс здолелі арганізаваць найбольшы гандыкап у гэтым матчы, плюс 11. Які да канца гэтага двубою, дзякуючы цудоўнай гульні ў пас і дакладным трохачковым кідкам, Блейзерс паспяхова ліквідавалі. А канчатковую кропку паставілі бясспрэчны лідар гэтага матчу Дэні Аўдзія, які зрабіўся першым гульцом у гісторыі турніру плей-ін Нацыянальнай баскетбольнай асацыяцыі, што набіраў як мінімум 40 ачкоў і 10 результатыўных перадач у адным матчы. І нападаючы Портленду Джеремі Грант з вось гэтым вырашальным перахопам на апошніх секундах гульні. Не ведаю, ці выйграе абарона чэмпіянат для Блейзерс, але ў першы раунд плей-офф упершыню за 5 гадоў яна іх вывела. Туды, дзе іх ужо чакаў Сан-Антонія. Фінікс жа быў вымушаны паспрабаваць патрапіць у плей-офф яшчэ раз, правёўшы вырашальную дуэль сёлетняга розыгрышу турніру плей-ін заходняй канферэнцыі супраць Golden State. Пасля пачатку гэтай гульні здавалася, што яна будзе вельмі схожай на фінальны матч плей-ін усходу. Але ў Warriors атрымалася навязаць крыху больш барацьбы. І ўсё адно чароўных старычкоў, якія выратавалі для Golden State першую гульню, на другую проста фізычна не хапіла. Лідар клубу Стэф Кары паказаў жудасную рэалізацыю кідкоў, як агулам, так і трохачковых у прыватнасці. Абарона ваяроў хоць і была даволі вязкай, так і не здолела якасна перашкодзіць атацы Фінікса, дазволіўшы ўсім гульцам асновы і нават аднаму запасному набраць двузначную колькасць ачкоў. Кажуць, што гэтая даволі заканамерная па гульні параза Warriors можа зрабіцца як мінімум апошнім з'яўленнем Стыва Кера на лаве клуба Сан-Францыска ў якасці галоўнага трэнера, а як максімум пачаткам вялікай перабудовы каманды. Пацверджанне гэтаму – вось такое цёплае развітанне коуча з застаўшымся касцяком калісьці пераможнай дынастыі. Again, final year of the contract of Steve Kerr and sharing a moment with his veterans. Wow. What these guys have accomplished. Unreal. And how many moments they've had in celebration of winning, and Steve celebrating. А Санс займаюць апошняе месца ў сёлетнім постсезонне Нацыянальнай баскетбольнай асацыяцыі, якое здабывае вось такі канчатковы выгляд. Вось у такой барацьбе вызначылася канчатковая карціна сёлетняга плей-офф NBA. Як лічыце, хто ў гэтым годзе зробіцца трыумфатарам і на пачатку лета ўздыме над галавой кубак Лары О'Брайена? Пішыце ў каментарах і падтрымайце гэтае відэа рэпостам. А з вамі быў Яўген і праект пра баскетбол па-беларуску. Чакайце наступнага выпуску
які, я нагадаю, падчас постсезоння будзе выходзіць пасля заканчэння кожнага з яго этапаў, а не штотыдзень. Падпісвайцеся на соцсеткі праекту, дзяліцеся гэтым відэа з сябрамі, і хай будзе баскетбол!